Я урэшце-рэшт хачу разабрацца, як трэба, з мукой ці без мукі. Так. Падтрымліваю. Разумееш? Ну што, па адной і па дамах? Слухай, а ці была ты калі-небудзь, з чорным? Не, але я б хацела. А і я таксама. Ведаеш, што я табе скажу? Чорныя мужыкі — гэта зусім іншая гісторыя. Так, я таксама чула, што яны нашмат лепей за белых. Так, я таксама такое чула. Яны, быццам, ведаеш, лепей трымаюць рытм. Ну, вядома, яны ж найлепшыя ў танцах. А яшчэ усім вядома, што ў іх вялікія. Нашмат больш, чым у астатніх. Думаю, гэта праз іх афрыканскае паходжанне. Так, а яшчэ ў мяне ўражанне, што яны здольныя прысвяціць сябе табе. Калі з табой чорны хлопец, то ён, разумееш, з табой цалкам. Так, быццам у апошні раз. Таму што яны ведаюць, што ў іх няма будучыні. Бедняшкі. Гэта так сумна, але гэта праўда. А яшчэ ў мяне адчуванне, што яны ведаюць, як задаволіць жанчыну, ведаеш? Так, яны нас больш паважаюць. А ведаеш чаму? Бо яны заўсёды растуць без бацькі. Так, твая праўда. А яшчэ ў іх шмат вольнага часу, бо нават калі яны і маюць дзяцей, яны імі не займаюцца. Так, дарагая, хаця я думала, што гэта стэрэатып. Ты думаеш, проста так пра гэта пішуць? У гэтаму ёсць прычына. Разумееш? Ці разумею я разумею толькі адно, што чорныя могуць вельмі добра задаволіць белую жанчыну. Білет на нябёсы ў адзін канец. Я думаю, што гэта ў іх у крыві. Яны звыкліся ўлагоджваць сваіх белых гаспадароў. Чаго? Ну а то, закон прыроды, закон джунгляў. Не магу ўжо дачакацца, калі гэта сама праверу. І я. Ладно. Я ў туалет? Ага. І клянуся, калі там будзе чорны мужик, я яму адсмакчу. Давай, поспехаў там. Слухай, мне тут зусім раптоўна так у туалет захацелася. Напэўна, таму, што піў каву цэлы дзень. Вось. Вярнуся праз хвіліначку. Сидзі тут, я першы, мне хопіць і паловы. Ой, прабачце, проста стол дрынам зачапіў. Прабачце, але ў мяне няма дробных для вас. Ясна?